У эфіры радыё Свабода з мікрафонам Валер Каліноўскі. Вітаю гледачоў тэлеканалу, YouTube-каналу Радыё Свабода. Сёння мы сабраліся ў адным з офісаў Радыё Свабода ў Менску, каб абмеркаваць падрыхтоўку да святкавання сотых угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Да нас у офіс прыйшло ажно 3 сябра аргкамітэту па святкаванні стагоддзя незалежнасці БНР. Гэта Ігор Лялькоў і Евген Афнагель і Павел Северынец. Недавно прайшло чарговае паседжанне гэтага аргкамітэту, дзе было шмат спрэчак. А з нашага боку, з журналісцкага боку, прадстаўнікі Радыё Свабода, карэспандэнты Александра і Антон. Олесь Пілецкі, Александр Данько і Антон. І Антон Трофімович. І ў такой нефармальнай абстаноўцы мы хочам пагаварыць, задаць незручныя пытанні прадстаўнікам аргкамітэту, чаму і як яны бачаць гэтае святкаванне сотых угодкаў незалежнасці паўплывае на беларускае грамадства, на ўлады, на тое, ці будзе некае супольнае, ці будзе яднанне, ці будзе, наадварот, раскол у грамадстве. Ну, і я з апошніх вашых заяваў, спадзяванняў, зваротаў, і не толькі вашых, ідзе размова пра тое, што гэта павінна быць яднанне, нават і запрашаюць прадстаўнікоў уладаў далучыцца да нейкіх імпрэзаў, правесці гэта як нацыянальнае свята, а не так, як летась, калі была нацыянальная бойка. Але пакуль што мы не бачым нават і адзінства ў сяродку апазіцыі. Літаральна днямі выступіў прадстаўнік партыі «Справядлівы свет» Ухналёў і назваў гэту падрыхтоўку да святкавання, відаць, тое, што вы робіце, нацыяналістычным угарам. Што б вы адказалі тым прыхільнікам апазіцыі, якія бачаць у сотай гадавіне адзначэння гэтым святкаванні нацыяналістычны угар? Хто тут гатовы адказаць першым? Павел Северынец. Давайте мы скажем, по-першае, што стагоддзе аднаўлення незалежнасці Беларусі это агульнанацыянальнае свята, і калі мы грамадзяне Рэспублікі Беларусь, якая з'яўляецца натуральным спадкаемцам і полацкага княства, Великае княства Літоўскага і Рэспублікі Беларусі, нават БССР, то гэта свята для ўсіх грамадзян, і для таварыша Ухналёва, і для Лукашэнкі з Макеем, і, канешне ж, для тых грамадзян, якія ўяўляюць Беларусь вольнай і дэмакратычнай. Это агульнае свята. Наколькі людзі гатовы адгукнуцца на яго, гэта ўжо пытанне. Трэба разумець, што такі юбілей выпадае раз на 100 гадоў. І апазіцыя, дэмакратычная апазіцыя, дзякуй Богу, аб'ядналася. Это вялікі цуд. 15 студзеня прадстаўнікі 13 арганізацый, партый, практычна ўся палітра беларускай апазіцыі заявілі, што яны будуць святкаваць разам. Мала таго, яны выпрацавалі адзіны маршрут, адзінае месца збора, адзіны фармат гэтай акцыі, чаго я не прыпомню, апошнія гадоў, можа, 10-15. То бок 25 сакавіка аргкамітэт пастанавіў, што мы збярэмся на плошчы Якуба Коласа, пойдзем адтуль 6 да плошчы Свабоды, і там адбудзецца мітынг-канцэрт. Усе пагадзіліся з гэтым. Дзякую. Я думаю, гэта супольная пазіцыя, ці ёсць хто жадаючы паспрачацца? Так, супольная пазіцыя. Антон Трофімович? Александр Данько хоча задаць пытанне. Потому что Павел уже сказал, что это супольное свято, как бы и для оппозиции, и для всех, и для Лукашенки. Вот у нас кіраўніца адміністрацыі Наталья Качанова уже сказала, что калі народу трэба гэтае святкаванне, чыноўнікі далучацца. Вот уявіце сабе, что вы выходите на свято, прыходзяць людзі, а там уже на Кастрычніцкай плошчы стаіць афіцыйны мітынг, там Качанова, Рыжанкоў, вышыванцы, БРСМ са сцяжкамі. Вы далучыцеся да гэтага святкавання, ці у вас будзе сваё вяселле, свая праграма? Па-першае, я б хацеў нагадаць, што пададзена заяўка ў Мінгарвыканкам на збор 25 сакавіка на плошчы Якуба Коласа, і мы звярнуліся да ўладаў з прапановай абмеркаваць, як можна разам адсвяткаваць гэта свята. Мы гатовыя пачуць нейкія прапановы. Мы прапаноўваем самі. Калі падавалася заяўка, мы таксама пра гэта казалі. Пра гэта кажацца ўвесь час. І мы заўсёды гатовыя да размоваў з уладаў. Пакуль што, на жаль, я не магу сказаць, што ўлады адэкватна на гэта адрэагавалі, таму што мы бачым, што хутчэй наадварот блакуюцца сайты, не даюць распаўсюджваць інфармацыю, але хто ведае, всякае можа быць, і мы спадзяемся, што паразуменне ўсё удасца дасягнуць. Я дадаў, можа быць, што калі спадарня Качанова, спадар Рыжанкоў далучацца да нас 25 сакавіка
на плошчы Куба Коласа о 14 гадзіне, мы будем только вітаць гэта. Вы пойдете разом, так? У нас есть свое место сбора, есть свой план. Улады ніякага свайго пляну пакуль не агучвалі, таму вось мы чакаем, што яны да нас далучацца. Можна я пакуль яшчэ вдагонку ад гэтага пытання згадаю, што некаторыя актывісты прапанавалі правесці агульнанацыянальную дыктоўку і напісалі лісты ў адміністрацыю прэзідэнта, белтарадокампанію, каб далучыцца, і Александру Григоровича запрашаюць паўдзельнічаць. Ці гатовы пісаць вы такую дыктоўку, калі Александр Лукашенко будзе дыктаваць? Будуць вытрымкі з статутных граматаў БНР, ну чаму бы не? Няхай зачытае, няхай прапануе мільёнам беларусаў ад школьнікаў і да сівых, як кажуць, грамадзянаў. Давайте пісаць разам дыктоўку па-беларуску на Тарашкевіца. Это была дзяржаўная мова БНР. Ну што ж, калі так, то будзе прарыў. Гэта слаба верыцца, канешне, але маральна мы гатовыя. Под дыктоўку Лукашэнкі, і вы таксама гатовыя, Ігор? Я б хацеў сказаць, што все ж таки галоўнае мерапрыемства з усіх мерапрыемстваў, якія запланаваныя у якасці святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі, гэта вулічная акцыя, гэта святочная дэманстрацыя, шэсце і мітынг. Чаму? І канцэрт, так. Чаму? Таму што ёсць палітычны момант. Дзяржаўнасць, незалежнасць Беларусі ўсе гэтыя гады і зараз яна застаецца пад пагрозай. У Беларусі знаходзяцца чужыя вайсковыя базы, чужыя войскі. Неаднаразова чуюцца заклікі з усходу, што Беларусі не павінна быць. Таму гэта святочная, падкрэсліваю, святочная дэманстрацыя, гэта яшчэ дэманстрацыя волі беларускага народа да незалежнасці. І я б хацеў засяродзіць увагу ўсіх менавіта на гэтым, на кульмінацыйным, на галоўным мерапрыемстве гэтых святкаванняў. Дыктоўкі, выставы, канцэрты, это все добра, это будзе, але все ж таки галоўнае мерапрыемства гэта дэманстрацыя, канцэрт і мітынг 25 сакавіка. Антон Трофімович хоча задаць пытанне. Вы кажаце, што 15 студзеня было агульнае паразуменне, дамовіліся разам святкаваць. Але 15 студзеня гэта 2 месяцы да пачатку, да 25 сакавіка, да той даты. Чаму да такой гадавіны стагоддзя нельга было падрыхтавацца, абвесціць яшчэ раней, летась, пазалетась? Ну, такая дата, мне здаецца, яна вымагае больше падрыхтоўкі, чым пару месяцаў. Я могу, может быть, отказать, что Национальный аргкомитет по святкаванню 100-годдзя БНР, он створаны больш чым год тому. І он працаваў на працягу 2017 года, і он працягвае працаваць і зараз. Калі мы кажам пра рашэнне, якое было 15 студзеня, гэта рашэнне па стварэнні у межах аргкамітэту працоўнай групы па святкаванні менавіта гэтая даты 25 сакавіка. Аргкамітэт, ён прысвечаны увогуле 100-годдзю БНР. Вось гэтая рабочая група, якая створана 15 студзеня, яна скупліваецца на менавіта даце 25 сакавіка і на тых святочных мерапрыемствах, якія адбудуцца ў гэты канкрэтны дзень. Але святкаванне 100-годдзя БНР гэтым не абмяжоўваецца, гэта сапраўды важнейшая і кульмінацыйная падзея гэтых святкаванняў, але вось будуць іншыя, і былі ўжо іншыя мерапрыемствы, вось імі падрыхтоўкай іх займаецца аргкамітэт. Скажите, Игорь, а вы думаете, выйшла все-таки па-за межы оппозиційнай, скажем так, супольнасці, вось гэта і праца аргкамітэту цягам году, і нейкія магчымасці для святкавання? Вы толькі зараз пачалі спрабаваць штурхаць улады, далучыцца, але фактычна выйшлі ці не выйшлі? Я лічу, што аргкамітэт, ён шырэйшы, чым просто апозіцыя. Так? Там шмат людзей, якія не належаць да нейкіх там палітычных партыяў ці таких палітызаваных грамадскіх арганізацыяў, але якія являюцца прыхільнікамі нацыянальна-дэмакратычных ідэяў. Гэта нашмат больш шырокае паняцце, чым дэмакратычная апозіцыя, і такія людзі ў аргкамітэце ёсць. Таму это шырэй за апозіцыю аргкамітэта. Дарэчы, хочу дадаць, мы будзем прапаноўваць далучацца, чым бліжэй да даты, тым большай колькасці людзей. Скажем, з суботы 3 лютага у нас стартуе акцыя селфі незалежнасці. Мы будем рабіць селфі кожны дзень о 18 гадзіне каля дома нумар 50, 49, 48 по праспекце Незалежнасці аж до 25 сакавіка, бо 3 лютага это 50 дзён до акції 25-го. Таким чином, з суботи з 18:00 каля домов номер 50, 49 і так далі до
першага дома, то есть до площади Незалежности, мы будем запрашаць збірацца ўсім людзям, сабрацца, сфотаграфавацца разам са значкамі, невялікімі сцяжкамі, са статутнай граматай і паглядзім, як грамадства адрэагуе. Я думаю, што это будзе такое даволі шырокая падрыхтоўка. Алесь Пілецкі, ваша чарга на пытанне. Вострае пытанне. Слухайте, 6 на 25 сакавіка, ну, мне не так шмат гадоў, але я ўсё сваё жыццё памятаю 6 на 25 сакавіка. Людзі збіраюцца, здымаюць сцягі, ідуць, крычаць незалежнасць БНР, як все было цудоўна, мы падтрымліваем, мы памятаем. Чым ваша сёлетняя акцыя будзе адрознівацца? Бо, ну, мне хацелася б, ну, як грамадзяніну, напэўна, не толькі мне, каб нечым яна адрознівалася. Ўсё ж 100 гадоў, такая дата, ну, вельмі сур'ёзная, важная. Ну, а тут просто 6, ну, вы не думаете, что люди расчараваныя тым, што вы прапаноўваеце? Насамрэч тут будзе не просто 6. Насамрэч гэта будзе 6 на стагоддзе, адпаведным чынам аформленая. Ужо зараз кожны тыдзень мастацкая камісія з найлепшых, напэўна, мастакоў Беларусі, суполка Пагонія, дызайнеры, Павел Белавус, працуюць над тым, што гэта будзе за калона. Партрэты заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, вялікія бел-чырвон-белыя сцягі, дуды, канцэрт, на які мы запрашаем хэдлайнераў. Ужо зараз вядуцца перамовы з камандамі Міхалка, Вольскага, Вайцюшкевіча. То бок гэта свята. І таму, напрыклад, большасць аргкамітэта прыняла канцэпцыю аб тым, што гэта свята незалежнасці. Афіцыйная назва таго 6, якое адбудзецца 25 сакавіка, это свята незалежнасці. Прабачце, але апрача того, што вы рыхтуецеся сваю атрыбутыку святочную, міністр Шуневіч таксама, напэўна, сваю атрыбутыку рыхтуе да гэтага святкавання. Год таму он яе паказаў, новыя аўтазакі, новыя машыны спецыяльныя для запалохвання, фактычна, для разгону дэманстрацыяў. Калі яны захочуць сваю атрыбутыку выкарыстаць, а вам не дадуць дазволу, які бы святкаванне? Ведаеце, мы зараз да 25 сакавіка павінны зрабіць усё магчымае, каб свята адбылося. Это залежыць не толькі ад нас. Это шмат у чым залежыць у тым ліку ад журналістаў, ад улады, ад чыноўнікаў. Нават у дыктатарскіх краінах незалежнасць, в прынцыпе, была каштоўнасцю, ёсць каштоўнасцю. Мы спадзяемся, што і Александр Лукашенко, які рэгулярна кажа, што ён прыхільнік незалежнасці, гэта разумее. І мы зробім все магчымае, каб адбылося мірнае шэсце. І тут мяч на баку улады. Мы свае прапановы агучылі, мы з гэтымі прапановамі яшчэ неаднаразова будзем звяртацца да чыноўнікаў. У нас запланаваны перамовы і візіты ў некаторыя міністэрствы, дзяржаўныя СМІ, і мы будзем даносіць і агучваць гэту пазіцыю. Але я крыху закрану ваше папярэдняе пытанне. Ці выйшла ідэя святкавання стагоддзя БНР за межы апазіцыйнага кола. Мы это ўбачым 25-го. Але я параю ўсім і заклікаў бы ўсіх не чакаць, ці выйдзе яна, ці не выйдзе, а рабіць усё магчымае, каб яна выйшла. І каб адбылося і нармальнае свята, і каб пераканаць улады дазволіць гэта свята, і каб пераканаць, зрабіць тое, каб все беларусы нармальна разам адсвяткавалі гэтую сапраўды унікальную дату. Дазвольце спрагназаваць, якая будзе рэакцыя на вашу прапанову да ўладаў годна, мірна адзначыць. Так вам мірна дазволіць прайсціся 6 з Акадэміі навук да Бангалор. Шмат разоў так было. Прабачце. Я все ж таки хотел бы сказаць, што ва ўладаў ёсць такое адчуванне. Ёсць ужо такія пачаткі разумення таго, што стагоддзе незалежнасці гэта ўсё ж таки дата важнейшая, напэўна, у гісторыі любой краіны. Без незалежнасці БНР, это ўжо казалася, але пра гэта трэба казаць і казаць, не было б сённяшняй незалежнай Рэспублікі Беларусь. І ёсць такое адчуванне, што ва ўладзе разуменне гэтага наспявае. Мы спадзяемся, што до 25-го... Працытуйце каго-нибудь, хто так гаворыць, хто так вам... Гэта ваша думка толькі. Ну, гэта не толькі моя думка, таму што былі сустрэчы сябраў аргкамітэта, напрыклад, там у Міністэрстве замежных спраў. Былі пэўныя выказванні той самай там Кашанавай, да, якую там ставала наша Ніла там на з'ездзе Белай Русі. Ёсць прыватныя размовы нейкія з чыноўнікамі. Таму я не думаю, што все ж таки ёсць іх зацікаўленасць псаваць свята. Калі не святкаваць стагоддзя незалежнасці ў цэнтры сталіцы, то што ў прынцыпе тады можна святкаваць у цэнтры?
Ёсць яшчэ адзін вага гаспадарства, значыць, еўрапейцы і амерыканцы, якія зараз адыгрываюць пэўную ролю ў камбінацыях улады, яны ўжо цяпер пачалі пераконваць улады, што адзначыць трэба годна, не дапусціць таго, што было год таму для еўрапейцаў, амерыканцаў, это быў вялізны стрэс, это паставіла пад удар усю іх стратэгію дыялогу і супрацоўніцтва з рэжымам. І гэтыя людзі будуць працаваць разам з намі. А ці быў хто з вас учора на сустрэчы з еўракамісарам Ганам? З еўракамісарам Ханам Вы было былі? аж 5, Вы не было аж былі. 5 прадстаўнікоў камітэту. Так. Але ён спрабаваў гэтую думку давесці якраз з еўрапейскага боку да міністэрства замежных спраў, здаецца, так, і адчуў холад з іхняга боку, так лебедзька прыблізна. Іх была вельмі нейтральная рэакцыя, вельмі... Не адчуў ён пажадання нават Ган. Справа ў тым, што рэакцыя яшчэ такая, таму што моц падрыхтоўкі яшчэ не ўвайшла, як кажуць, сваю вырашаючую фазу. То есть тады, калі мы набярэм хаду вот за гэтыя 2 месяцы, перад адказам на заяўку у іх ужо будзе іншая сітуацыя. І, канешне, рашэнне будзе прымаць Лукашенко, не МЗС. Антон Трофімович хоча тут дадаць яшчэ. У працяг таго, што ўжо пытаўся, у прынцыпе, вы кажаце, што пойдзем у міністэрствы, пойдзем яшчэ туды, 2 месяцы чакаем да рашучай фазы, але вядома, што улады гэта вельмі бюракратычная структура, што Менгарвыканкам яны за год складаюць план мерапрыемстваў і святкаванняў. Міністэрства культуры складае праграму за год. Усё гэта можна было падаць летась і хадзіць у міністэрства, Менгарвыканкамы, некія, там, не ведаю, да піар-агенцыі звярнуцца, каб не трывіяльна нешта прыдумаць. Але вы кажаце ізноў жа пра тое, што ўсё яшчэ чакаецца наперадзе. Не, Антон, паходы ўжо былі. І Кастусёў быў в адміністрацыі, напрыклад, і Купава хадзіў па міністэрствах. Гэта ўсё было, пачалося. То есть там ужо курсе этой сітуацыі. Яны разумеюць, што ёсць пытанне, але рашэнне, канешне, там будзе прымаць Лукашенко. Можа быць нават. Гэта будзе як бы рашэнне, якому мы ўсе здзівімся. Выгада ад недазволу акцыі альбо разгону акцыі, выгада будзе толькі ў Крамля. То есть ні Захаду, ні Лукашенку, ні дэмакратычнай пазіцыі, ні народу Беларусі гэта не трэба. І вось гэта, магчыма, будзе платформай для яднання. Мне здаецца, што вось гэту прасцейшую палітычную задачку многія ва ўладзе павінны вырашыць. Я перш хацеў адзначыць, што рэакцыя ўлады будзе залежаць ад таго, наколькі грамадства, наколькі людзі, самі беларусы хочуць святкавання, хочуць гэтага свята, наколькі для нас важна незалежнасць Беларусі. Таму што калі ўлады бачаць аб'яднаная апазіцыя, аб'яднанае грамадства, патрыятычныя сілы, все з'яднаныя вакол ідэі належнага годнага святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі ў цэнтры Мінска, у іх не будзе выбару. Я б казаў, што не трэба спадзявацца асабліва на ўладу, але трэба прымушаць іх, у тым ліку, ісці на перамовы, ісці на дыялог. Александра Денько хоча. Да, я хочу, вот з сацыяльных сетак людзі глядзяць, нас задаюць таксама свае пытанні, ёсць вельмі практычныя. Калі будзе вядома, што 6 дазволенае? Калі будзе адпаведнае рашэнне Менгарвыканкаму. Гэта залежыць ад Менгарвыканкаму. На калі людзям арыентавацца? Менгарвыканкам даць адказ загадзя, і нават мы прадпрымаем зараз 2 юрыдычныя спробы. Першая з іх это ў адпаведнасці з законам аб звароце грамадзян адказаць за месяц нам. Па-другое, гэта прыём у Шораца, у кіраўніка Менгарвыканкама. Яны абавязаныя па законе адказаць не пазней, чым за 5 дзён. Хаця в мінулым годзе яны парушылі нават і гэта заканадаўства, адказалі літаральна за пару дзён. Мы зараз на гэта звяртаем увагу, і я думаю, што прыблізна за месяц будзе зразумела, куды, як кажуць, дзьме вецер. Ну, яшчэ я б дадаў тое, што мы вельмі спадзяемся, я, напрыклад, як адзін з заяўнікаў і іншыя сябры аргкамітэту, што гэта не будзе, рашэнне не будзе прымацца так, як яно прымалася ў мінулыя гады, што заяўнікі, прынамсі, будуць запрошаныя на абмеркаванне гэтай заяўкі. Не тое, што іх выключуць у Менгарвыканкам і выдадуць ім канчатковае нейкае рашэнне. І мы гэта, дарэчы, калі падавалася заяўка ў Менгарвыканкам, мы падкрэслілі гэта жаданне, што мы чакаем ад уладаў, што мы будзем запрошаныя на абмеркаванне яшчэ да моманту прыняцця канчатковага рашэння. Калі такое запрашэнне ад уладаў паступіць, ну, пасля гэтага абмеркавання мы зможам таксама нешта канкрэтнае сказаць. Таксама пытаюцца, ці канцэрт, які плануецца, ён будзе на вуліцы ці ў памяшканні?
Там плануецца аж два канцэрты. Па-першае, рыхтуецца вялікі канцэрт у памяшканні, там займаецца каманда Павла Беларуса. Але ўжо зараз у нас ёсць пацверджанні, што нават калі за 5 дзён паступіць адказ на дазвол на канцэрце, на плошчы Свабоды гатовы выступіць цудоўныя музыкі. Я зараз не буду агучваць канкрэтна, там самі яны, напэўна, пра гэта скажуць, але гэта будзе класны канцэрт. Калі это будзе дазвол, на плошчы Волі будзе проста феерія, проста супер. Ну, тым больш, што там на тым месцы, дзе мы плануем канцэрт, на плошчы Волі канцэрты праводзяцца рэгулярна. І джазавыя, і сімфанічныя, это такое намоленае, наігранае месца, і там цалкам все умовы ёсць для правядзення вулічнага канцэрту. Ну, ёсць такое больш палітычнае пытанне. Калі вы кажаце, што вы дамовіліся паміж апазіцыяй, то дзе іншыя кіраўнікі партыі, чаму яны сёння не тут? Занадта было б тут 13 Это чалавек. не до нас питання. Учора кіраўнікі, напрыклад, палітычных партый, якія таксама ўваходзяць у аргкамітэт, яны сустракаліся з ханам. Частка лідараў партыі зараз наведвае амбасады. Хтосьці пойдзе заўтра, паслязаўтра, пачатку лютага па міністэрствах в адміністрацыю ў Савмін. То есть это великая команда, і мы тут як маленькая частка этой команды, як прадстаўнікі, так. Скажите, а вы супрацоўнічаеце з Радай БНР? Ці хочаце запрасіць Івонку Сурвілу, напрыклад, на гэта святкаванне, калі оно сапраўды будзе маштабным, святочным і не, скажем, не разгонным? Не, безумоўна, мы вызнаем, што Рада БНР з'яўляецца дэпазітарыем беларускай незалежнасці, і запрашэнні будуць, адпаведныя запрашэнні будуць сябрам Рады БНР, безумоўна. Мы таксама на аргкамітэце адной з асноваў для канцэпцыі святкавання прапаноўвалі ліст Івонкі Сурвіла. Дзякуй вялікі. Яшчэ ёсць пытанні? Так, Алесь Пілецкі. У мяне пытанне зноў так з нябёс на зямлю. Калі ўсё ж такі вам прапануюць на Бангалор пайсці, вы пойдзеце туды ці не? Аргкамітэт не разглядаў нават такога варыянту. Мы зараз працуем цалкам на тое, што ўлада вымушаная будзе дазволіць маршрут. Якуба Коласа 14:00, праспект Незалежнасці, плошча Свабоды. Па веры вашай будзе вам. Вот вера ў тое, што мы гэтага можам дамагчыся, у нас ёсць. То бок плана Б у вас няма. Гэта не значыць, што ў нас няма плана Б. Мы абмяркоўваем і працуем зараз толькі па плану А. У кожным разе аргкамітэт прыняў рашэнне, што святкаванне стагоддзя БНР пройдзе па заяўленым маршруце ў цэнтр горада. Мы гэта рашэнне прытрымліваемся, яго будзем адстойваць. Ніякага іншага рашэння аргкамітэту не. Але планы Б, планы С у нас таксама ёсць. Я думаю, што не варта іх зараз агучваць. Ну і варта здавацца раней часу, так? Спадзявацца на лепшае. Сёння ў эфіры Радыё Свабода былі палітыкі Ігор Лялькоў, Яўген Афнагель, Павел Северынец, і пытанні ім задавалі мае калегі Алесь Пілецкі, Александр Дынько, Антон Трафімович. Мы абмяркоўвалі, як годна і як агульнанацыянальна адзначыць 100-е ўгодкі незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Літаральна ўжо менш за 2 месяца засталося ад гэтага беларускага свята, і Радыё Свабода будзе разам з нашымі гасцямі сачыць і адзначаць і паказваць, як будзе адбывацца гэтае святкаванне. З вами быў Валер Каліноўскі. Да сустрэч у эфіры.